Добрый день! Тема нашего сегодняшнего урока – рациональная природа корыстания. И сегодня мы разглядим наступное питание. Что такое рациональная природа корыстания? Принципы рациональной природы корыстания. Приклады применения принципов рациональной природы корыстания. Як уплывае рациональная природа корыстання на устойлівасць біясферы? Система мерапрыемстваў для захавання генафонду. Галоўная задача чалавецтва на сучасным этапе – гэта не абарона нейкай колькасці відаў жывых арганізмаў або тэрыторыі ад пагрозы знікнення, а спалучэнне высокага ўзроўню прадуктыўнасці сваёй гаспадарчай дзейнасці з захаваннем функцыянавання біясферы і гарманізацыі адносін з ёй. Прырода карыстання – гэта дзейнасць чалавека, накіраваная на задавальненне сваіх патрэбаў праз выкарыстанне прыродных рэсурсаў. Прырода карыстання можа быць рацыянальным и нерациональным. Рациональная природа корыстания забеспечивает выкорыстание природных богатств, при яким досягается максимально махчимое захование природно-ресурсного потенциалу. Минимальное порушение здольности экосистем до саморегуляции и самоодновления. Попереджение негативных наступствов антропогенного уздеяния. Галоўнымі прынцыпамі рацыянальнага выкарыстання прыродных рэсурсаў з'яўляюцца наступныя. Вывучэнне прыродных рэсурсаў. Беражлівае і граматнае выкарыстанне прыродных рэсурсаў немагчыма без наяўнасці паўнавартасных і актуальных звестак аб іх якасці, аб'ёме, без прагнозу наступстваў іх вычэрпвання і выкарыстання і магчымасці замены іх на іншыя рэсурсы. Маніторинг стану і якасці прыродных рэсурсаў. Удасканаленне тэхналогій вычэрпвання, транспарціроўкі і перапрацоўкі прыродных рэсурсаў, якое прадугледжвае максімальнае і поўнае іх выкарыстанне. Павышэнне ўраджайнасці сельскагаспадарчых культур у сельскай гаспадаркі – і прадукцыйнасці працы ў рамках вычэрпвання рэсурсаў. Пошук навейшых прыродаахоўных тэхналогій з правядзеннем экалагічнай экспертызы. Скарачэнне аб'ёму утвораных адходаў вытворчасці і прымяненне тэхналогій іх ачысткі і абяшкоджвання, сцёкавых вод, выкідаў у атмасферу і цвёрдых адходаў. Другасная перапрацоўка адходаў, іх выкарыстанне ў якасці сыравіны, асабліва пластыкавых бутэлек. Аднаўленне прыродных аб'ектаў пасля вычэрпвання рэсурсаў і іншага тэхнагеннага ўздзеяння. Правядзенне рэкультывацыі зямель, аднаўленне і абарона ад эрозіі глеб, узнаўленне лясоў і барацьба з ляснымі пажарамі. Стварэнне экалагічна чыстых відаў паліва і іншае. Захаванне біялагічнай разнастайнасці. Стварэнне асабліва ахоўных прыродных тэрыторый, свабодных ад гаспадарчай дзейнасці, напрыклад, запаведнікаў, заказнікаў і гэтак далей. Рэалізацыя галоўных прынцыпаў забяспечыць рацыянальнае прыродакарыстанне і устойлівасць біясферы. Асноўныя напрамкі рацыянальнага прыродакарыстання. Стварэнне малаадходных і безадходных тэхналогій, поўны пераход вытворчасці да замкнёнага рэсурснага цыклу без усялякага ўздзеяння на знешняе асяроддзе, што забяспечыць выкарыстанне нетрадыцыйных, экалагічна чыстых і невычэрпных рэсурсаў. Стварэнне культурных ландшафтаў. Чаму спрыяюць?
Экалагічная біятэхналогія, якая ажыццяўляе найноўшы падыход да аховы і захавання навакольнага асяроддзя. Распрацаваны тэхналогіі рэкультывацыі глебы, біялагічнай ачысткі вады і паветра і біясінтэзу прэпаратаў, якія кампенсуюць шкодны ўплыў змененага навакольнага асяроддзя на людзей і жывёл. Адна з найважнейшых задач біятэхналогіі – абмежаванне маштабаў забруджвання нашай планеты прамысловымі, сельскагаспадарчымі і бытавымі адходамі, таксічнымі кампанентамі аўтамабільных выхлапаў, выкарыстанне электрамабіляў, сонечных батарэй, энергіі ветру, біяпаліва, геатэрмальных крыніц энергіі. Сучасныя навуковыя даследаванні нацэлены на стварэнне безадходных тэхналогій, на атрыманне лёгкаразбураемых палімераў, у тым ліку біягеннага паходжання, а таксама на пошук новых актыўных мікраарганізмаў, разбуральнікаў палімераў, поліэтылену, поліпрапілену, поліхлорвінілу. Намаганні біятэхналогій накіраваны на барацьбу з пестыцыднымі забруджаннямі, наступствам празмернага і нерацыянальнага прымянення ядахімікатаў, прымяненне біялагічных метадаў барацьбы са шкоднікамі культурных раслін. Вядуцца распрацоўкі тэхналогій па ўтылізацыі шкодных выкідаў у атмасферу. Ва ўмовах павышанага антрапагеннага ўздзеяння на навакольнае асяроддзе важна захаванне генафонду існуючых відаў. У Рэспубліцы Беларусь для гэтай мэты распрацавана наступная сістэма мерапрыемстваў. Захаванне біялагічнай разнастайнасці праз стварэнне асабліва ахоўных прыродных тэрыторый, свабодных ад гаспадарчай дзейнасці, напрыклад, запаведнікаў, заказнікаў, нацыянальных паркаў. Маніторынг стану і якасці прыродных рэсурсаў. Развядзенне раслін і жывёл, якія з'яўляюцца рэдкімі і знаходзяцца на мяжы знікнення, і перасяленне іх на ахоўныя тэрыторыі або новыя спрыяльныя для пражывання месцы. Стварэнне генетычнага банка арганізмаў, здольных да ўзнаўлення ў будучыні. Удасканаленне прыродаахоўнага заканадаўства і экалагічная асвета насельніцтва. Вывады. Галоўная задача чалавецтва на сучасным этапе – гэта не абарона нейкай колькасці відаў жывых арганізмаў або тэрыторый ад пагрозы знікнення, а спалучэнне высокага ўзроўню прадуктыўнасці сваёй гаспадарчай дзейнасці з захаваннем функцыянавання біясферы і гарманізацыі адносін з ёй. Рацыянальнае прыродакарыстанне – гэта, у першую чаргу, абарона чалавекам самога сябе, так як чалавецтва не можа існаваць без дастатковай колькасці чыстага паветра, вады і дастатковага аб'ёму прыродных рэсурсаў. Пры гэтым планета без чалавека пражыць зможа. Рацыянальнае прыродакарыстанне – гэта сістэма прыродакарыстання, пры якой выкарыстоўваюцца малаадходныя і безадходныя тэхналогіі ў прамысловасці, а таксама экалагізацыя ўсіх сфер гаспадарчай дзейнасці чалавека. Ва ўмовах павышанага антрапагеннага ўздзеяння на навакольнае асяроддзе важна захаванне генафонду існуючых відаў арганізмаў, што мае як практычнае, так і вялікае пазнавальнае значэнне. Такім чынам, дамашняе заданне. Прачытайце, калі ласка, параграф 52 і адкажыце вусна на першыя 5 пытанняў параграфа.